Старуки, як летус. Вітаємо, раї. Міркую, ви добре себе поводили, каб потрапити сюди, а добрі люди заслуговують особливе благословення. Does it make you want to cry? When your loved one has to die. Does it hurt you through and through when your face is turning blue? Well, luckily for you, There's something we can do. we can help keep them alive so you can watch them thrive. 'Cause here at THG, RUB, we'll save your honey bun from dying violently. 'Cause here at THG, RUB, No, we never even ask a fee. because good people spread the love. And we're here for all of us. Do the paperwork for you and the heavy lifting too. So sit right back and let us bless our soul for you. Oh, we are the THG RUB. Добрий стріл, бос. Давай я ще мукс. Ні, не то. І наступне. Ага, протягивай. Слухайте, хочеш створити вар'ятське пристосування і безглузді гаджети? Тоді телефонуй мені на фабрику шальоних ідей шальоного Олі. Де ти робиш речі, а я роблю гроші. Прошу, я у великій розпачі. Бінго! Ви у запалі, сер. Народ, адчуваеце гэта? О, чорт, гэта пекла трасення? Такое магчыма? Добре. Без паніки, Моксі. Я не панікую, бо пеклатрусаў не бывае. Хопіць гістарыць, тлусты! Не бойтеся. Калі ласка, скажите, что у вас есть страховка. Хто ти такий? Чого ти хочеш? Я лупці-гупці. Подлий винаходнік усяго вар'яцкага і дзівачнага. Мог бы зайсці праз дзверы, бро. Не абавязкова рабіць шоу. Я эксцэнтрычны, таму павінен рабіць эксцэнтрычнае дзярмо. А, гэты стары хер пахне светом жывых, ты толькі што памёр? Так, літаральна момант таму, што і прывяло мяне сюды. Проста да ведама, сюды можна патрапіць праз парадныя дзверы. Маўчы, пухнатка. Вось чалавек, якога патрэбна забіць. Толькі што патрапіў у пекла, ўжо плануе сваю помсту. Паважаю чалавека з такім запалам. Я бліц обязгучныя. Якое о? О, дзякуй, дык што за адчай, дружа? Чай? Народ, дапамажыце! Так, навошта яго забіваць? То бок што ён табе зрабіў? Канчаецца тле! Ён быў маім бізнес-партнерам. Ці бачыце? Я не заўсёды быў старым. Мы з маім партнерам Лайлам кіравалі тэхналагічнай імперыяй Лайлу Лупці Роботікс. І сёння мы выпрабоўвалі машыну для спынення альбо зваротнага старэння. Яна магла выратаваць усіх 3 трыльянераў. На жаль, мы забыліся праверыць машыну на жабраках, як гэта звычайна робім. Мы былі надта ўпэўненыя ва ўласнай геніяльнасці, але машыну выпадкова паставілі на старэнне. Калі нам удалося выбрацца, было ўжо надта позна, прынамсі, для мяне. А цяпер гэты злы сукін сын захопіць імперыю, якую мы пабудавалі разам. Яму не трэба дзяліцца ўсім заробленым праклятым багаццем свету. Ён стане 4-м трыльянерам і атрымае ўсе заслугі. Гэта не зусім зло. Гэта зло ў адносінах да мяне. У вачах пачынае цямнець. А цяпер падымайце свае барвовыя дупы і адпраўце гэтага бессардэчнага нядобрага сукіна сына ў пекла, дзе яму і месца. Ці ведаеш, Срубці? Лупці! Вядома. Калі мы заб'ем яго і ён апынецца ў пекле, ты затрымаешся з ім тут назаўжды. О, павер. Я разлічваю на гэта. Гэта вельмі крута. Цікава, чый гэта дом? А праваруч дом вядомага вынаходніка Лайла Ліптона. Пагналі, банда! Заб'ем гэтага багацея. А тут вы бачыце 3 кіткіх маньяхаў, якія збіраюцца замахнуцца на забойства. Такое здараецца са знакамітасцямі ўвесь час. Вау, гэтая машына добра яго прылажыла. Бывай, моя адзіная існая любоў. Усё багацце свету не запоўніць пустату, якую я адчуваю, бо маё дзярмовае старое цела не можа зрабіць нічога каштоўнага. О, фантастычна, ён зробіць за нас усю працу. Можа, зойдзем ды зацягнем мацней?
О боже, мяне пераследуюць гідкія дзеці-сіроткі. А гэта яшчэ нахер хто? О, не, сэр, гэта... Херувімы, пан Лайл! Я ненавіджу брудных смярдзючых сіротак. Мы тут, каб адгаварыць вас ад самагубства, пан. Каб дабраславіць вас ад імя людзей у раі, якія карыстаюцца вашымі дзівоснымі тэхналогіямі. О, чорт не! Не забывай! Лайл Ліптон, нашае... сціплае меркаванне, вы павінны працягваць працэс самагубства. То бок, што вам рабіць з усімі гэтымі грашыма цяпер, калі вы стары і агідныя? Вы гэта сур'ёзна? Ён можа падзяліць сваё багацце паміж людзьмі ўсяго свету і зрабіць столькі добра. Праняцца поспехам. Не. Пабудаваць новыя шпіталі і школы. Чаму вы не даячэ мне памерці? О, здаецца, табе патрэбная дапамога, дружа. Моксі, што ў нас для яго ёсць? Штурмавая вінтоўка, арбалет, паляўнічы лук, аўтамат, таміган, рэвальверы трох колераў, бензапілы, катаны. Ён вышэй за гэта. Ёсць яшчэ шмат прычын жыць, пан Лайл. Так, сапраўды, пахне, быццам ён месяцамі з ложка не ўставаў. Жыццё можа быць прыгожым у любым узросце. І мы гэта пакажам. Так! Не! Азірніцеся, Лайл. Божы дар прыроды, гэта цуд, незалежна ад узросту ці дастатку. Калі скончыце жыццё, то прапусціце ўсё гэта. Купіце на гэтае дзярмо ад дзіцёнка і ябанай авечкі? Гэта вельмі непрымальна. О, пацалуй нас у дупу, ханжа! Усяляк, паслухайце мяне, калега геній. Прырода зблізу далёка не пікнік. О, не. Пан, не глядзіце! Я не магу спыніцца, ніколі не хацеў памерці больш, чым цяпер. Давайте пойдзем у іншае месца. О, боже, дзе мы цяпер? Дайце мне памерці. Мы тут, каб паказаць яшчэ адну нагоду жыць. Дзіцячае дзіваванне. Паглядзіце на гэтых салодзенькіх хворых шкоднікаў. Іх радасць ад нявіннасці не сапсаваны цяжарам дарослага жыцця і існаваннем сярэдняга класа. Такая ў іх простая радасць. Гэта натхняе. Дзякуй, што паказалі мне гэта. Гэй, засранец! Хочаш убачыць, на чыіх каленях сядзіш? Санта злы! Гэтае месца смярдзіць падлеткамі. Пляцоўка для закаханых, пан. Мы тут, каб нагадаць вам, магчыма, пра найвялікшую радасць жыцця. Грошы? Не, каханне. Я ніколі раней не кахаў. Думаю, гэта вельмі прыемна. Яшчэ не позна, пан. Усе яшчэ можна... Ха, добрая спроба, вычвара. Гэй, юрлівыя каханкі, хто жадае трахнуць гэтага старога? Ведаеце, вы трое такія жорсткія. Мы просто намагаемся да чалавеку надзею. А вы, значыць, трое вышэйшыя за нас толькі таму, што мы хочам, каб нейкі эгоістычны, прагны, аўтарытарны капіталіст памёр. Ты ўжо пераігрываеш, Моксі. Мача. Глядзіце, цуд мастацтва і музыкі. Заўсёды ёсць штосьці, што суцешыць, пазабавіць і прымусіць жыць. Дык, як зрабіць гэта дрэнным? Ніяк, у оперы няма літаральна нічога дрэннага. Гэта факт. Хіба што яе сапсуём? Спявае так сабе. Прынамсі, мы ўсё спаскудзілі. Ну ўсё, з мяне хопіць. Вы, тры монстры, досыць нам нашкодзілі. Мы просто робім сваю працу. Ну, як і мы. Досыць! Мы выратуем сранае жыццё гэтага старога, хоча ён таго ці не. А камусьці трэба, каб выблядак памёр, добра, і ён заплаціў авансам, які я патраціў на гэта. Так што яму канец. Вы ўсе агідныя, брыдкія скаты! Ваш рот то просто бруд пад нагамі!
руками клятих мертвяков! А ви спробуєте умешваться у життя людей? Як і ви! Дик чому б тобі не забить зяпу, ти продузятая ванильная цискастая сука! Демоничное говно! Тепер усё починає набувати сенс. Життя варте того, каб жить, бо яно у нас одно. Ми повинні його берегчи. Коли істоти з іншого світу так змагаються за моє життя, то безумовно яно того варте. Самогубство – гэта не рашэнне. Да таго ж, я ўсё яшчэ багаты і магу купіць што заўгодна. Я больш не прагну смерці. Ах ты ж курва! Так, вы только поглядите. Вы зробили нашу працу за нас? О боже мой! Возьми себе у руки, Колін! І не згадвай ім'я Господа даремна! Гэта яшчэ не конец! Якога? Прабач, Клетус, але боюсь, что ваши деяния привели до смерти человека. Боюсь, вы больше не увойдете у рай. Так, не. Что? Так, пробачьте. Так, не. Ці можем ми щось зробити? Так, не. О, не. О, не. Але мы не хотели гэтага. Мы б ніколі гэта ўсё. Усяляк, прабачце, народ, але такія правілы. Вось, бывайце. Чакайце, але... Ну, стары захацеў жыць, а забілі яго нямы, таму гэта правал. Дзякуючы тым ябаным херувімам, ён, напэўна, на нябёсах, таму... То ганьба. Наш кліент хацеў толькі вечнай помсты бізнес-партнеру. І вось яны назаўжды разлучаныя, а мы цяпер павінны адказаць за свой праёб. Сэр, калі вы паведаміце гэта кліенту? О, уже даслаў яму СМС, і ўсё добра, СМС не злуюць людзей. Блец! Луфа, мы можем усё растлумачыць. Я быў... Лайл Ліптон? Я не разумею, мы думали, вы трапілі ў рай. Рай? Вам ніколі не зарабіць мільёны на тэхналогіях роботатэхніцы без эксперыментаў на жабраках. О, ты злосны, бяздушны сукін сын! Дзякуй, што ўз'ядналі мяне з найлепшым сябрам. Пытанне толькі ў тым, што цяпер двум старым геніяльным робатычным вынаходнікам рабіць у пекле. Хтосьці сказаў вынаходнікам? Імя шалёнай волі, і я шукаю таленавітых людзей, каб іх паймець. У сэнсе займець. Хопіць ламаць мае блядскія сцены. Моксі, прыйдзецца рамантаваць усё гэтае дзярмо. Расслабься, Моксі, калі будзеш мацней цалаваць мяне ў зад, а панесся ўнутры мяне. Яйцы сатаны, спачатку нейкія нябесныя недамеркі, цяпер гэта? Я мяркую, слухай, у цябе тут боская роля, бліцо. Пайшоў прэч. Я кажу, о, Я сур'ёзна, пайшоў нахуй адсюль! Перакладная гучка, студыя кавярня.